Сябры Божай радасці. Аўтарская перадача Паўла Каралёва пра выбітных асоб. Хвала Хрысту! Вітаю вас! У студыі Павел Каралёў я пачынаю чарговы выпуск праграмы з цыклу «Сябры Божай радасці». І гэтым разам у нас асоба будзе вядомая, але хтосьці, можа быць, гэтае імя пачуе і ўпершыню. Наш герой – ксёндз Андрэй Цікота. Пра нашага дзеяча казалі такія словы, казалі, што гэта чалавек малітвы. Таксама казалі, што гэта першы беларускі марыянін. Нагадаю, што марыяне гэта такая кангрэгацыя манаская, мужчынская, і вось той, хто далучыўся фактычна першым, яго называюць Андрэй Цікота. Ну і таксама наш славуты Язэп Германович, святар, казаў такія радочкі пра Цікоту. Наш дарагі суродзіч і мучанік. Ну і, канешне, святар Александр Нацан казаў такія радкі. Цікота – чалавек з моцным характарам і перакананнямі, поўнасцю аддадзены справе Божай і марыянскай, патрабавальны да сябе і да іншых. І шмат хто прыгадваў Андрэя Цікоту, і сярод іх і біскуп Чэслаў Сіповіч. І Чэслаў Сіповіч пакінуў такія радкі. Самае галоўнае было тое, што сам айцец Андрэй і яго жыццё былі найлепшыя ілюстрацыі ісцін, якія ён прапаведваў. Ну і у Чэслава Сіповіча была мара выпусціць кнігу, працу пра Андрэя Цікоту. Быў такі спадзеў гэта зрабіць. Ну і, канешне, скажу, што хацеў бы падзякаваць моцна ксяндзу Яўгену Мельніку, які дазволіў карыстацца ягонай цудоўнай працай, магістарскай працай, якая прысвечана Андрэю Цікоту. Там вельмі шмат цікавых фактаў, і некаторыя з гэтых фактаў буду, канешне, прыводзіць. Таму дзякуй за гэтую працу. Фактычна унікальная такая з'ява, унікальная праца. Ну і пачнем мы з таго, што нарадзіўся наш герой у 1891 годзе, у снежні. У маёнтку Тупальшчызна, мястэчка такое, мясцінка Тупальшчызна, і гэта фактычна Смаргоншчына, тыя мясціны. У сям'і, гэта быў сям'я Фелікс Цікота і Разалія Цікота. Скажу, што ахрысцілі яго, прайшло там літаральна каля 10 дзён, ахрысцілі яго у славутых Жодзішках, на Смаргоншчыне цудоўная мясціна, Жодзішкі, прыгожая рака Вілія. І на беразе гэтай ракі стаіць шыкоўны храм ажно 17 стагоддзя, касцёл на Свяцейшай Троіцы. У тым касцёле ёсць роспісы, малюнкі Пётра Сергеевича, увогуле выдатны помнік архітэктуры, і там быў ахрышчаны наш герой Андрэй Цікота. Ну і скажу таксама тое, што навучаўся ён, мяркуецца, што ў Ашмянах. Ашмяны такая мясціна, там вучыліся, здаецца, горад звычайны, раённы цэнтр, але там вучыліся Язэп Германович, і Александр Астрамович, ксёндз Зязюля, і Адам Станкевич. І вось мяркуюць, што там вучыўся і Андрэй Цікота, хаця у пазнейшых такіх судовых такіх допытах ён казаў, што месца ягонага навучання было сяло Гліцэріча Слуцкага уезда. Там была пачатковая школа, і 1 год вучыўся ў Ляхавічах. Таму вот трэба яшчэ спраўджваць, дзе дакладна ён вучыўся. Ці то гэта Ашмяны, ці то гэта вось каля Слуцка ды і Ляхавічы. Ну і, канешне, скажу, што навучаўся ён у Віленскай духоўнай семінары, адчуў пакліканне, там навучаўся. І ёсць вельмі цікавыя радочкі Язэпа Германовича, цудоўнага сябра нашага героя. Дарэчы, пра Язэпа Германовича паглядзіце асобны выпуск, ён ёсць. А што ж ён казаў пра Цікоту? Наступны радкі. Цікота. Весялун, пяюн, гаварун, любіў з усімі паспрачацца, нават з прафесарамі, але не ўмеў з нікім сварыцца. Ну і, канешне, у Вільні ён далучыўся да такіх беларускіх такога культурна-асветніцкага гуртка. І ўвогуле унікальнасць Цікоты ў тым, што гэты чалавек, здаецца, не вылучаўся нейкімі вельмі вялікімі ведамі, здольнасцямі. Ягоны сябрук Язэп Германович увогуле казаў, з малых гадоў ён, Цікота, быў даволі пуставаты і крышку гультаяваты.
Вось як бывае. Але ж такія яшчэ ёсць радкі. Мала прысядаў да кніжкі і няшмат азначаўся між іншымі, але ў канцы навукі неспадзявана аказаўся першым і наймацнейшым студэнтам. Яго паслалі у Петербургскую духовную акадэмію. Ну вот такі так бывае, лёс пакручасты, і апынуўся гэты вучань вельмі здольным у рэшце рэшт. Ну і ў Петербурзе ён навучаўся ў духовнай акадэміі і таксама меў свой характар, сваю харызму. Казалі пра яго так: адтуль, з Петербурга, выйшаў элегантам з цудоўнай чупрынай, вясёлы і паважны, наіўны і сур'ёзны, прафесар і юнак, задзёрысты дыскутант і глыбокі філёсаф. Ну вось такія радочкі, але падчас навучання у Санкт-Петербургу ён, канешне, зведаў цяжкасці і непрыемнасці, бо ў гэты час фактычна, там 1916-17 год, у той перыяд паміраюць ягоныя і тата, і мама. Я скажу, што першае месца служэння нашага героя — гэта даволі славуты, маладзечанцы са мной пагодзяцца, горад Маладзечна. Служыў ён там, працаваў у 1917-18 год. Ну і таксама першае месца ягонага там служэння — гэта быў касцёл святого Казіміра. І мы ўсе ж ведаем, што Маладзечна — гэта вялікая чыгуначная яшчэ станцыя, вакзал паміж Мінскам, а той час і Вільняй. І, канешне, ён кім працаваў? Ён працаваў фактычна у той час капеланам для чыгуначнікаў, праводзіў богаслужэнне, пропаведзі, школку адкрываў у Маладзечне. Вось капелан для чыгуначнікаў. Канешне, у той час такія рэвалюцыйныя падзеі, калі беларусы заяўляюць свае правы на сваю дзяржаву, ён прымае ўдзел у такім беларускім з'ездзе, каталіцкім з'ездзе 24 мая 17 года, так ці іначай, вось у той перыяд. І там ксяндзы сабраліся і казалі, што трэба акурат і беларускую мову уводзіць у казані. Асобная такая падзея. Ну і, канешне, цікава, здаецца, так шмат часу прайшло з той службы у Маладзечні, але ёсць згадкі, што яшчэ ў 1970-х прыблізна гадах, крыху пазней, ён пра яго памяталі. І каля Маладзечна ёсць цудоўная мясціна Лебедзева, вельмі славутая, да і вядомая. І там вось нашы даследчыкі зафіксавалі успаміны Ігната Кеўліча, такога старажыла. І ён казаў, што калісьці ў той Лебедзева прыехаў цікот, як казалі. Цікот. І адна жанчына бойкая такая сказала: паглядзім, што гэты чорненькі нам скажа. Маўляў, чым ён нас там здзівіць. А ён, цікота, як пачаў казаць, як пачаў прапаведваць, і тая баба, цытата, і тая баба куц на калені упала. Настолькі ўкленчыла, настолькі ўразіла ягоная пропаведь. А чаму так? Язэп Германович, сябар нашага героя, казаў: цікота ведамы як вялікі прамоўца. Ён аргументаваў так ясна і глыбока, прытым на тэму клаў такі націск, што пераконваў слухачоў наскрозь. Айцу Андрэю бракавала ў прамовах навукаў, і казанняў прыгожых кветак бракавала, цёплага пачуцця, мяккіх нотак. На ягоных навуках не плакалі, але затое задумваліся паважна, уздыхалі глыбока, біліся ў грудзі моцна, і, што найбольш важнае, пасля людзі сароміліся свайго глупства і выпраўляліся. І сапраўды гэты прамоўца быў божым чалавекам. Ну і ён мог да ўсіх знайсці падыход. І хоць казалі, што ён падчас навучання не моцна вучыў тыя замежныя мовы, а ў рэшце рэшт ён такі талент Божы, памнажэнне талентаў, пладоў, ён ведаў беларускую мову, рускую мову, польскую мову, літоўскую, літувійскую мову. Ён ведаў лаціну, ён ведаў італьянскую мову і французскую, мог на ёй таксама вось казаць, прамаўляць. Ну вось такія цікавыя звесткі. Ну і, канешне, з Маладзечна ён прыязджае ў Мінск. У той час
1917-18 год приблизна, адкрываецца першая беларуская каталіцкая семінарыя ў Менску, і ён тут выкладае. Выкладаю што? Фундаментальную дагматычную тэалогію у гэтай семінарыі выкладае. І ўрэшце рэшт улады мяняюцца, мы ж ведаем, Янка Купал у сваіх тутэйшых шмат вось гэта апісаў гэтых сітуацый. І ксёндз Цікота зведвае некалькі арыштаў. Адзін з арыштаў быў вельмі дзіўны. У той час у катедры каталіцкім касцёле унізе былі склады яшчэ з царскага часу, дзе былі розныя каштоўнасці. Было яшчэ, распараджэнне царскага часу, каб там захоўваць гэтыя каштоўнасці, нейкія дзяржаўныя, нібыта. І вось, пра гэтыя каштоўнасці дазналіся бальшавікі. Прыйшлі ў катедру на вечаровую службу. Пачалі перапыняць службу, казаць, што вось святары гэтай папы ад вас хаваюць багацце народнае у вас у тых сутарэннях. А на той час быў там такі святар ксёндз Усас, і ён моцна расперажываўся, пачаў казаць, перапыніце вось вашы, такое, не рабіце шкоды, што вы тут перапыняеце службу. І ўрэшце рэшт гэтыя бальшавікі сутыкнуліся з людзьмі, пачалі адступаць. У аднаго з іх была зброя, пісталет сярод гэтых бальшавікоў. І ўрэшце рэшт адбыўся выстрэл, адзін з гэтых чекістаў быў паранены, і так ці іначай узялі і Андрэя Цікоту, і гэтага святара Усаса, і іншага чалавека, але неўзабаве Цікоту адпусцілі, бо ён фактычна ні ў чым не быў там задзейнічаны. І таксама быў яшчэ у яго допыт, і казалі, спрабавалі дазнацца, дзе хаваецца біскуп Зыгмунд Лазінскі, а ён той час хаваўся пад Мінскам. Дарэчы, пра Зыгмунда Лазінскага у нас ёсць асобная перадача, паглядзіце яе, я думаю, вам будзе цікава. І вось у Цікоты патрабавалі, каб месца гэтага святара, біскупа, было вядома. І ён сказаў наступнае: «Ведаю месцазнаходжанне біскупа, але нікому не скажу, нават калі б мяне хацелі забіць, бо біскуп мой духоўны кіраўнік». І вось такі важны момант, што Цікота разумеў, што духоўнае больш важнае за матэрыяльнае, увогуле нават за жыццё. Быў гатовы нават пазбавіцца жыцця, але схаваць пэўную такую таямніцу, дзе знаходзіцца ягоны духоўны кіраўнік. І яшчэ раз ён быў арыштаваны, Цікота, і фактычна даволі смела паводзіў, казаў, што адпусціце мяне, мне на наступны дзень раніцай імша, служэнне. Вось, яму сказалі, што ты можаш да 6 гадзін наступнага дня апынуцца ў месцы, адкуль ніколі не вернешся. На што Цікота сказаў, што мы ўсе там будзем. Пратрымалі яго каля 10-12 дзён, а пасля таго без ніякіх такіх пытанняў моцных адпусцілі. Дык вось, а дзе ж казаў беларускі казані Андрэй Цікота? Дзе вось тыя мясцінкі, апроч таго, што Маладзечна, Лебедзева? Прыгадваюць, што гэта яшчэ, канешне, Буцлаў і Вялейка. Прыгадваюць, што гэта, канешне, Друя, пра яе мы будзем размаўляць, і Менскі, ваколіцы нашага горада таксама. Там прапаведаў па-беларуску. А ў Мінску гэта была капліца дабрачыннасці, было такое таварыства дабрачыннасці. Вуліца Багадзельная, раней Феліцыянская, сёння гэта вуліца Камсамольская. Магчыма, тыя муры, тыя сцены крыху зберагліся вось на той вуліцы. І нам важна ведаць, што ў тым месцы вось былі беларускія казані, дзе служылі многія беларускія святары, і ў тым ліку Андрэй Цікота. А сёння гэта мясцінка плюс-мінус каля, можа там зусім побач у раёне КДБ. Вось, у тых мясцінах. Што яшчэ важна адзначыць? Канешне, можам дазнацца, што вялікую ролю ў жыцці Андрэя Цікоты адыграў такі віленскі біскуп, сёння блаславёны Юрый Матулевіч, Матулайціс, літовец, які так спрыяў беларускай пропаведзі, беларускім казанням. І фактычна
у свой час лічылі, што Андрэй Цікота гэта паслядоўнік. Вось ён працягвае справу біскупа Матулевіча, такі найбольш верны пераймальнік. І Юрый Матулевіч накіраваў, фактычна наш герой далучыўся да мар'янаў і накіраваў яго ў ЗША, в Амерыку. Многія амерыканскія гарады, гэта Нью-Йорк, Бостон, Чикаго, Філадельфія. А якая ж была задача, якія справы? Першае, гэта ён служыў паміж літоўцаў, фактычна адраджэнне сярод эмігрантаў з Літвы, вось абуджэнне каталіцкага жыцця сярод іх. А другі момант, фактычна, гэта будаўніцтва новае памяшкання для гімназіі ў Марыямполі. Фактычна, такі збор ахвяраванняў. І ўжо пасля гэтай справы, якую даволі добра спраўлялся, рабіў Андрэй Цікота, ён прыязджае ў Друю. І прызначаны ў Друю, і там ён служыць бліжэйшыя каля дзесятка гадоў. І Друе вельмі важнае месца для Беларусі, гэта сёння Браслаўскі раён, бо там фактычна былі беларускія казані, там сабраліся руплівыя беларускія святары. І ў свой час біскуп Чэслаў Сіповіч казаў наступныя радочкі. Калі ўсе гэтыя айцы, а яны былі розныя, хтосьці філосаф, хтосьці такі прапаведнік, калі ўсе гэтыя айцы згодна пад кіраўніцтвам Цікоты ўзяліся за працу ў манастыры, у парафіі, у школе, не толькі Друе, але ўся заходняя Беларусь адчула, што сапраўды існуе беларускі рэлігійны цэнтр. І Цікота быў акурат там, служыў. Цікавы момант, як ён туды прыйшоў, як ён вельмі ціхенька да гэтай справы далучыўся. Бо такі тамаш Падзява, святар, прыгадваў такія радочкі. Ён увайшоў у жыццё друзскай парафіі яшчэ больш ціха і лагодна. І цытата: «На працягу ўсё свайго жыцця ён быў найвялікшым праціўнікам любой пампезнасці, шуму і гаману. Ён верыў, што Божая справа заўсёды адбываецца ў цішыні, і выказваў гэтую думку не раз. Калі ён прачытаў сваю першую пропаведь, якую аднолькава добра было чуваць не толькі ў велізарным друзскім касцёле, але і звонку, людзі пачалі пытацца: хто гэты святар? Калі б у нас быў такі парафіяльны святар. Ну і вось Андрэй Цікота пачынае службу там, а там мноства справаў, невелізарная загружанасць. Адкрыццё кляштара, адкрыццё гімназіі. Фактычна выконваў абавязкі дырэктара гімназіі. Ён яшчэ і выкладчык, выкладае там лацінскую мову, рэлігію і матэматыку. Карацей, шмат усяго, старшыня школьнай рады, і фактычна ён яшчэ спадзяваўся зрабіць друкарню. Славутая Магдалена Радзівіл, і пра яе ў нас ёсць выпуск, паглядзіце. Мяркую, што менавіта яна магла ахвяраваць грошы Андрэю Цікоту, ёсць такое дапушчэнне, на друкарскі варштат, на тое, каб выдавалі кнігі. Але такі часопіс перыядычны не ўдалося выдаваць. Такія згадкі Юры Матулевіча казаў: ён, Цікота, купіў друкарскі станок, але польскія ўлады не дазваляюць запусціць яго. Ён хацеў выдаваць газету, але ўлады не даюць яму дазволу, яны баяцца беларусаў як агня. На той час у заходняй Беларусь пад Польшчай, і все гэты дзень адбываецца менавіта там. Але той друкарскі станок ён пасля перадае, так ці іначай, ствараецца такое выдавецтва, друкарня «Беларускае імя Францішка Скарыны». І Цікота нават тым друкарскім станком дапамог гэтай славутай друкарні. І цікава, што калі ён вырашыў рабіць нейкія часопісы, вось беларускія, за ім пачалі сачыць дадаткова польскія ўлады. Вось, і адзін момант з момантаў вельмі паказальны. Яго на вуліцы хацелі абшукаць, ён сказаў, што на вуліцы нельга рабіць, это непрыстойна, хадземце ў кляштар. Прыйшлі ў кляштар з тым чалавекам, той кажа: Андрэй Цікота, пакажыце ваш загад, што вы можете гэта рабіць. Ён кажа: а у мяне толькі вусны загад. Той кажа: нічога, давайте зараз аформім так, каб гэта было належна, пісьмова. І той чалавек пабаяўся гэта рабіць. І Андрэй Цікота сказаў даволі важныя радочкі. Сказаў таму чалавеку: ніколі ў будучыні не прымайце такіх вусных загадаў, пане, а патрабуйце пісьмовага загаду, бо толькі тады вы не будзеце несці адказнасці за ўчыненае злоўжыванне ўлады. Адказнасць ляжа на тым, хто выдаваў незаконны загад.
Ну і, канешне, цікавае здарэнне адбылося ў 1926 годзе. На той час Цікота увогуле, ён распавядае, што спаў не больш за 4 гадзіны. Мноства спраў, спіць мала. Да яшчэ такі ў яго рэжым, што 4 раніцы пад'ём. І, карацей кажучы, аднойчы ён пайшоў спаць, і печ была напалена дубовымі дровамі, і зарана зачынена гэтая печка. Ён не агледзеўся, пайшоў спаць. І на пачатак малітвы ён не прыйшоў. Ягоныя сябры, фактычна вось тых, хто яму падпарадковаўся, палічылі, што няхай адпачне, бо і так шмат працуе. Але адбылася літургія, і на літургію не прыйшоў. І далі цытата Ізэпа Германовича. Аж толькі пасля святовай літургіі заглянулі да яго і пачулі, што моцна храпеў, але неяк ненатуральна. Падышлі да ложка і з вялікім страхам убачылі, што ён без памяці. Зразумелі, што учадзеў. Вынеслі ў калідор і скарэй па дактарох. Рабілі штучнае дыханне, давалі лекі. І вось далі, што Ізэп Германович кажа, як было далі. Так мы прамучыліся з хворым дырэктарам гадзіны 2, пакуль правялі яго да прытомнасці. Наш хворы быў ужо пры памяці і зараз стаў камандаваць сам. Найперш здзівіўся, чаго мы так ля яго кружым. Калі мы, аднак, не адступалі, сказаў: «Дайце вы мне спакой, займайцеся сваім делам, а я сам ведаю, што мне рабіць». Так мы, сканфужаныя, разышліся, а ён, прывёўшы сябе патрошку да парадку, узяўся, без сумніву і адпачынку за нармальную працу, і хоць з болем галавы вёў свой гаротны дзень да позняга вечара. Вось які быў Цікота. Важны і шмат пра што нам кажуць гэтыя ўспаміны. Вельмі цікавы момант адбыўся яшчэ адзін. Святар Тамаш Падзява, на той час, вось які ў манастыры працаваў, вучыўся, так, вось у той момант, кажа, вучень быў, то кажа, што Цікота сказаў, што трэба прывесці да парядку прыбіральню. І, канешне, ніхто гэтай справай моцна не хацеў займацца. І вось такая цытата. Аднойчы ён звярнуў увагу на тое, што належала прывесці парадак прыбіральню, бо яна занадта брудная. Натуральна, ніхто не адчуваў себе абавязаным рабіць гэтую працу. Позна ўвечары прыйшоў отец Андрэй: «Хадзем, дзеці мае». Бярэ па дарозе вядро з вадой, шчотку, анучу і венік. Павёў усіх у прыбіральню, закасаў рукавы і хутка сам чысціць і ўпарадкуе тое месца. Скончыўшы працу, ён прамовіў толькі: «Вось як гэта робіцца». І далей яшчэ кажа: «І ні слова больш, бо няма патрэбы нагадваць братам пра гэты абавязак, бо яны самі пра яго памяталі». Важная памятка зараз знаходзіцца ў маіх руках. Гэта візітоўкі Андрэя Цікоты. І паглядзіце, адна з гэтых візітовак, што каталіцкі святар, кандыдат багасловія і Андрэй Феліксавіч Цікота, і напісана, што маладзечна. Пасля ўжо пра тое, што быў абраны генералам мар'янскага вось гэтай кангрэгацыі, гэтай візітовачкі дзве мы таксама бачым, вельмі прыгожыя такія памяткі. І таксама выява Андрэя Цікота яшчэ на адной з такіх, ну, як памятак, вось якая збераглася. Гэтай памяткі мне даў такі святар Александр Шамрыцкі, каб я мог і распавесці, і паказаць пра Цікоту, і каб можна было пра яго, ну, каб людзі ведалі фактычна, так? Ну і працягнем таксама пра тое, што Цікота меў смеласць. Ён адстойваў перад новым віленскім біскупам Ябжулкоўскім, бараніўся фактычна, адстойваў, што беларуская справа не робіць шкоды, бо людзям важна, каб слова беларускае чулася ў касцёле, каб яны маглі навучацца, каб святое пісанне і вера прыносіла ўвогуле плён, карысць. Вось, але было шмат у яго і праціўнікаў. Сярод іх быў такі святар Юзеф Бародзіч, які абгаворваў, рабіў розную шкоду. Ну і ўрэшце рэшт той святар, які слыў такім чалавекам, ну, шмат у чым як усімагутным, ну, прынамсі, шмат сабе дазваляў. Людзі ў навакольных вёсках каля Друі спявалі такую песню, я яе зараз зачытаю. Ехаў ксёндз-канонік, гаворка пра Юзефа Бародзіча, вось гэтага святара, на папах пад потам, а на ім праехаў ксёндз Андрэй Цікота, ну, што даволі годна стараўся адстойваць свае пазіцыі Цікота.
Але Мар'янаў на той час у Друі моцна, на сёння можна было б сказаць, што прэсавалі, фактычна перашкаджалі, шмат розных непраўдзівых рэчаў пра іх казалі, хаця людзі збольшага вельмі моцна падтрымлівалі сваіх святароў. І ксёндз Цікота пісаў: «Насамрэч усе закіды фальшывыя, апрача аднаго, які кажа, што мы беларусы». Урэшце рэшт ён пакідае Друю, бо фактычна ў Рыме яго абіраюць генералам Мар'янаў, вось гэтай кангрэгацыі. І тым не менш ён узгадвае Друю з вялікай цеплынёю і казаў, што такая цытата: «Кожны дзень пра вас згадваю і не забуду да самай смерці». Гэта ён ужо з лагероў пісаў фактычна. Ну і каб не было такога ўспрыняцця, што я кажу толькі станоўчы бакі, але ў чалавек заўсёды больш складаны, ёсць пэўныя рысы характару, ёсць пэўныя, можа, калі не слабасці, то і пра Цікоту ёсць крытычныя заўвагі розных асобаў, прычым яго сучаснікаў. І адна з цытатаў, што казалі, што калі ён меў добрага супрацоўніка, дык часам не лічыўся з ягонай сілай, здароўем і часам замучваў яго работай да знемажэння, бо часта геркулесы не лічацца сваімі слабымі супрацоўнікамі. Таксама ўжо святар Тамаш Падзява казаў, што на той час адбывалася паланізацыя, і беларусы востра адчувалі гэтую такую несправядлівасць. Это радкі Тамаша Падзявы. І беларуская інтэлігенцыя, якая не магла дараваць отцу Андрэю, што ён заснаваў польскую гімназію, кіраваў ёю, а не беларускую, так? Толькі вялікія заслугі для свайго народу перад уступленнем у закон Мар'янаў і няспынны пераслед з боку палякаў, для якіх ён лаяльна працаваў, захавалі отца Андрэя ад пераследу менавіта ўжо беларускага. І фактычна ён казаў, Тамаш Падзява, што вакол отца Андрэя зрабілі такую змову маўчання, не прыгадваць моцна пра яго. Вось, нібыта гэты чалавек зусім не існаваў для беларускага грамадства. Нават такія вось былі меркаванні. Но это меркаванне менавіта Тамаша Падзявы. Вось, Александр Нацан казаў наступнае: у агульнабеларускім жыцці пра Цікоту не было амаль нічога чуваць. І такія радочкі яшчэ дадавал. Насамрэч Цікота з уласнай волі застаўся за сцяной беларускага жыцця, заняўшыся амаль вылучна справамі мар'янскага закону, ягонага духоўнага дому. І сапраўды ксёндз Андрэй Цікота, ён стараўся ісці на пэўныя саступкі, каб збераглася Друя, вось гэты кляштар, гэтае навучанне. Ён мог дзесьці саступаць, але гэтыя саступкі вялі да таго, што пасля фактычна святароў яны разышліся па свеце. І пра гэта казаў святар Віктор Шутовіч даволі крытычна, але мы ягоныя радкі пачуем зараз. Ён казаў такія радочкі: «Цікота мой калега, і ён поўны жыцця і сілу. Многа рабіў для беларусаў, пакуль не стаўся законнікам. Закон яго пераламаў на нейкага касмапаліта. У Друі ён больш працаваў на палякаў, а не для беларусаў. А заплацілі, казаў, заплацілі яму за гэта толькі кпінамі і балотам. Цяпер ён выгнаны з роднага краю і недзе туляецца па шырокім свеце. Ягоныя законнікі беларусы таксама ў разгонцы, а ніводнага няма ў родным краі. Вось табе і законнае жыццё для беларусаў». Вельмі такі крытычныя словы. І таксама скажу радочкі такія, што Езэп Малецкі, такі вучань, казаў наступныя радкі: «Часта Цікота заганяў мяне аплачваць за навуку, што для мяне было рэчай нялёгкай». Працавалі па гаспадарцы, але па гаспадарцы Цікота зважаў, што працуе вось гэты Малецкі мала, хоць гэта нібыта было не так. І вось так вот даволі несправядліва заганяў на аплату. Вось такі хапае яшчэ розных крытычных заўвагаў, але спынімся пакуль на гэтым. І я скажу, што тлумачэнне такое, што на ім сапраўды шмат усяго трымалася, і ён сапраўды быў строгі у дачыненні да сябе, але і ў дачыненні да астатніх. І таму з такім чалавекам, на якім шмат чаго трымалася, было часам і непроста, так бывае.
Ну і ўрэшце рэшт, але такая строгасць, суровасць магла і дапамагчы ў некаторых момантах. Да прыкладу, сёстры еўхарысткі, якімі ён апекаваўся, у іх забралі дом пад школу і казалі, што Цікота не той чалавек, які уступіў бы без боя, хоць бы найменшай пазіцыі заступіў. І ён ініцыяваў размову з войтам, ну фактычна з мэрам, пасля з паліцэйскім начальнікам. Калі гэта нічога не дало, пайшоў да кіраўніка раёна. Калі гэта нічога не дало, пайшоў да ваеводы, а пасля да міністра. Вось так вось у Варшаве ён стараўся дамагацца, ну, праўды. Ну і атрымлівалася гэта рабіць. Ну і, канешне, чалавек быў моцна заняты, мноства справаў, і гэтыя еўхарысткі, ім патрэбна была, каб у іх была свая канстытуцыя, свае правілы, іх трэба было абнавіць, зрабіць сучаснымі. І наш Андрэй Цікота ксёндз не мог паспець для іх зрабіць гэтую працу, і ён ім сказаў наступнае: «Мае вы дзеці, я не магу зараз займацца гэтай працай, бо ў мяне няма часу. Магчыма, калі Бог забраў мае ногі і пакінуў мне яшчэ вочы, тады я мог бы апрацаваць для вас канстытуцыю». Ну і што вы думаеце, так і сталася. У 1936 годзе, акурат час, калі трэба было вось гэта канстытуцыя, вось для сестёр монахінь, яго укусіла сабака, вось, прычым сабака свойская, якая жыла пры кліштары, ды так укусіла, што врачы, дактары забаранілі яму хадзіць некалькі тыдняў. І пакуль загоіцца раны. І гэты час ён скарыстаў на апрацоўку гэтай канстытуцыі, все атрымалася ўдала. Вось як бывае. З вялікай павагай ён ставіўся і да праваслаўных, і да іншых вернікаў розных канфесій, да святароў, лічыў іх братамі. Ну і рэшце рэшт, лёс закінуў Цікоту даволі далёка, у Харбін, гэта тэрыторыя Кітая, Маньчжурыя, тыя мясціны. І ён стаўся апостальскім адміністратарам грэка-каталіцкай царквы Маньчжурыі. І Язэп Германович так казаў: «Толькі апецы Божай і мудрасці, ахвярнасці і працавітасці отца Андрэя трэба прыпісаць факт, што місія і нашай школы трывалі ды перамагалі ўсе перашкоды». І сапраўды такое промысел Божы был, падтрымка была, хоць было для многіх шкада, што беларускія святары едуць служыць не туды, не ў Друй застацца, а кудысьці далёка. Вось. І тым не менш, ёсць такі цікавы момант, калі была сустрэча з папам рымскім, гэта быў Пій XI, то для новай школы ў тым Харбіне, пры манастыры, пры кляштары трэба было новая зала, новае памяшканне, якое не хапала. І ён прыйшоў да папы рымскага, кажа, што вот так важна, гэта магчымасць матэрыяльную дапамагчы, каб вот той папа рымскі пагадзіўся, запытаўся, колькі трэба. Каля 10 000 даляраў. І ён кажа: «Гатовы гэта зрабіць, але нема ніводнай капейкі, вот літаральна зараз нема, але як толькі будзе якосьці ахвяраванне, прыйдзе вось у апостальскі пасад, вось мы першыя, хто трымаеце вы. А ты маліся, каб тое сталася», і адпусціў Андрэй Цікоту. І пакуль папа рымскі чакаў наступнага чалавека на прыём, ён узяў карэспандэнцыю, першы ліст, вось, і там знайшоў чэк роўна на тыя грошы, роўненька, на які былі патрэбны і які прасіў Андрэй Цікота. Той пазваў Андрэя Цікоту, папа рымскі, і сказаў: «Добра моліцеся. Вось у першым лісце я знайшоў тое, што вы прасілі». І атрымалася і добрая школа, і добрая зала, і выдатная акустыка. Ну і фактычна тэатральная такая нават зала была. Вось так вот выйшла даволі выдатна. І ў Харбіне, у тым, Андрэй Цікота зрабіў велізарныя такія, ну, высілкі свае. Бо там фактычна нават, уявіце сабе, кармілася штодзень 700 чалавек. Была зроблена ферма, каб з гэтай фермы, з прадукты можна было падтрымаць гэтую місію. Навучалася каля 220 вучняў, гэта вялікія лічбы. Вось. І, канешне, я скажу, што гэта было велізарная праца, велізарныя высілкі. Фабіян Абрантович пачаў гэту працу, Андрэй Цікота яе працягваў, пашырыў моцна. На дні нараджэння Андрэя Цікоты ў 48 годзе сабралося, цяжка ўявіць, віншавалі яго каля 4000 чалавек.
але ў той момант адбылося і няшчасце літаральна. Напярэдадні свята Божага нараджэння місія была зачынена. Вось арыштаваны Андрэй Цікота і ягоныя святары, сябры. Вось і пасля Кітай перадае Цікоту і ягоных паплечнікаў ужо Савецкаму Саюзу. І адбылося гэта акурат на свята Божага нараджэння, нібыта прадбачачы, што будуць пакуты. Вось. І ўрэшце рэшт надуманыя абвінавачванні і 25 гадоў лагероў. Чыта, Іркуцк, Тайшет, мясціны, якія звязаныя з нашым святаром. І ратунак для яго ў той час і для многіх гэта была малітва. Сябры Андрэя Цікоты прыгадвалі, цытата: «Дырэктар пачынае маліцца, таму мы таксама пачынаем вечернюю малітву. У такой трагічнай сітуацыі гэта наша адзінае суцішэнне і выратаванне». Яшчэ адзін чалавек прыгадваў наступныя радкі: «Хацелася падкрэсліць стаўленне отца Цікоты, поўнае годнасці, павагі і цярпення. Паколькі асобныя баракі змяшчалі да 130 чалавек, было шмат замяшання шуму, глуму такога. У сувязі з гэтым отец Цікота выходзіў вонкі на размову з Богам, захутаны ў футра». Ну, нейкае такое, ведаеце, уцепліўся. Стары доўга стаяў пры тэмпературы ад мінус 40 да мінус 50 градусаў і быў захоплены, і трэба падкрэсліць, што ніхто яго не турбаваў. Язэп Германович казаў такі радочкі: «Малітва отца Андрэя Цікоты была натуральным актам, без ніякай штучнасці, як праца, або адпачынак, як размова, або нават спрэчка. Адным словам, ён так маліўся, як жыў, з поўным перакананнем». І ён настолькі аргументаваў свае пазіцыі, што лічылі сябры, што ён аргументаваў, што Бог не мог з ім не пагадзіцца. І такая вера, такая малітва лічылі, што прабівае неба. Вось, ну вот, чалавек малітвы. Ну і, канешне, але ў турме Цікота зведаў вялікія выпрабаванні. Фактычна, ягоныя сябры казалі, што Цікоту нібыта падмянілі, што ад Цікоты засталася толькі цень, а не чалавек, толькі цень чалавека. І Германович тлумачыў, чаму так, бо Цікота быў дужы, моцны і ростам, і вагой, і сілаю. І чалавек быў такі упэўнены раней. На адным са здымкаў мы можам пабачыць Цікоту, як ён выглядае, так вось раней, такі пастава такая. Але на той час было настолькі абмежавана ежы вось у гэтым заключэнні, што не хапала для тых людзей, хто быў менш моцна выглядаў за Цікоту. А Цікота дужы, яму трэба было і больш шмат гэтых пасілку такога, вось гэтай ежы, але гэтага не было. Ну і, канешне, шмат было спакусаў. На допытах яму прапаноўвалі фактычна стаць беларускім, як першы беларускі біскуп у Мінску, але як мітрапалітам, але без уплыву Рыму. Ён на гэта не пагадзіўся. Цікавы момант, што да яго паклікалі палкоўніка размаўляць. Вось, але пасля прачыталі, што ён жа генерал мар'янскай кангрэгацыі, мар'яну, генерал ордэна. Не разумелі, што значыць у каталіцызме генерал, так, вось, што гэта, ну, настаятель такі, так, вось той, хто першы. І запрасілі на размову ўжо не палкоўніка, а генерала, каб на роўнах размаўляць. Ну і, канешне, ён вельмі смела. Яго запытваліся, хто яму дапамагаў грашыма. Вось, ён вырашыў нікога не назваць і так і сказаў, што я не маю права гэта зрабіць, бо я даваў абяцання, і гэтай прозвішчы не ўдалося так і распытаць у яго. І што важна яшчэ сказаць? Фактычна, ён быў вельмі моцна, вельмі складаны стан у яго быў. Фактычна, у яго былі адкрытыя язвы на нагах і на плечах. Настолькі шмат хваробаў, што з бальніцы Язэп Германович казаў, што калі яго выпісалі, вось, а ён быў змораны, то чаму ён не бараніўся, чаму ён не патрабаваў, нават ніхто не мог зразумець. І ў гэты складаны час, калі ён сам казаў, што я прашу толькі дайце мне спакойна памерці, это казаў у заключэнні Андрэй Цікота, ён ўсё ж яму ўдалося ўратаваць ад таго, што адзін са святароў, найверагодна, лічыць, гэта быў Тамаш Падзява, вырашыў адмовіцца ад Бога. Ён пачаў крыху як вар'яцець, казаць нейкія неслушныя рэчы, казаў, што прыдумалі
прыладу для выяўлення чалавечых думак. А калі такая прылада ёсць, вось Падзява казаў, то значыцца Бога няма. Андрэй Цікота быў на вочнай стаўкі з гэтым чалавекам, са сваім сябрам, і сказаў: «Чалавек, што ты кажаш? Апамятайся». І вось гэты святар задрыжаў, хвіліну падумаў, а потым адразу стаў і мужна і моцным голасам урачыста пачаў казаць: «Верую Бога, Айца Усемагутнага, творцы неба і зямлі». І фактычна ён застаўся з верою. Чалавек не адрокся ад Бога, і гэта сталася з намаганняў, да і з малітвы, пэўна, Андрэя Цікоты. Уратаваў такім чынам. І мы бачым адзін са здымкаў, можа быць, адзін з апошніх здымкаў Андрэя Цікоты. Бачым, як ён выглядаў. І таксама я скажу, што за тое, што ён не пайшоў на супрацу, не пагадзіўся быць інфарматарам, яго застаўлялі саматугам насіць ваду, а яго моцна балелі ногі. І таксама фактычна язвы, чалавек быў пакрыты язвамі. І нават прыгадвалі, што таварышы па бараку не пускалі яго ў барак, бо фактычна яны былі настолькі запушчаны, што смярдзелі. І, канешне, вельмі непроста гэта все чуць, а я скажу, што такое ёсць параўнанне яго з Хрыстом. У мяне ёсць параўнанне, які Христос зведаў шмат выпрабаванняў і пакутаў, і зневажэння, і збіццё. І фактычна пра яго казалі, што ў яго был у Андрэя Цікоты парок сэрца, дыстрафія, цынга, тромбафлебіт, закупорка венаў, высокая тэмпература лёгка падымалася да 40 градусаў больш, ацёкі ног, твару, амаль не засталося вельмі мала сваіх зубоў, востры радыкуліт. Але ён пры гэтым казаў: «Але духам я адчуваю сябе добра і ніколі яшчэ не сумаваў, і асабліва нічым не пераймаўся». І яшчэ ён казаў: «Цяпер ужо лягчэй, хоць не магу яшчэ сядзець і ледзь рухаюся». І што яшчэ важна сказаць, што ён пісаў да сясцёр еўхарыстак у Друю, і яны яго моцна падтрымлівалі і дапамагалі. І як вы думаеце, такое пытанне да вас усіх, што азначае ў лістах Цікоты ягады, разынкі? Гэта для прычасця. Што азначае сухары? Гэта прэсны хлеб для прычасця. Што азначае ў ягоных лістах калгас? Парафія азначае. Ён пісаў: «Прашу добраславення для тых, хто жыве, і радуйся іх дружнай працы ў калгасе». Азначае гэта парафія. «Прывітанне вашым і маім родным». Вашы маі родныя – гэта манахі і сёстры манахіні. Сям'я – гэта супольнасць. Маці, калі ён піша, як маці пажывае, гэта настаяцельніца. Ну і пакіну адну загадку. Пастарайцеся дазнацца, каго ён меў на ўвазе мяне вельмі засмуціла, калі пісаў і чуткі пра намеры айчыма. Каго ён меў на ўвазе? Што гэта? І ў лагерах ён пісаў сёстрам у Друю: «Калі у вас будзе магчымасць, прышліце, калі ласка, хоць 300 ці 400 грамаў разынак ці сухароў для сапраўднай пшанічнай мукі. Гэта патрэбна для майго здароўя». Вось, пісаў яшчэ: «Сухароў чыстай пшанічнай мукі мне хопіць да верасня. Прашу пра іх не забываць і прыслаць на верасень ягады таксама, яны мне вельмі карысны для майго здароўя». Ён піша пра прычасце, ён служыў камунію, ён прычашчаў у лагерах і іншых людзей. «Я карыстаюся імі амаль штодзённа, а я вельмі ашчадна». Вось, таксама ён гэтыя радкі. І казаў, што ягады мне вельмі моцна дапамагаюць. Адна з тых, хто яму моцна дапамагала, гэта настаяцельніца Апалонія Пяткун. Мы прыгадваем добрым словам гэтую жанчыну, якая вельмі шмат для яго зрабіла. І нават аплаткам, які да яго дайшоў, ён частаваў і каталікоў, і праваслаўных. І святкаваў разам з імі свята. І каробачку прасіл, якую ён выкарыстоўваў для святых тайнаў, для прычасця. Пры гэтым унікальна, што ён прасіў рабіць тое, што дапамагаць толькі калі самі маеце хоць нейкую магчымасць. І фактычна стараўся адмаўляцца ад гэтага. Ну і важна яшчэ сказаць нейкія важныя рэчы. Апошняе, што важна сказаць, ён ставіўся да смерці такім чынам, што прадчуваў яе. Казаў: «Я думаю пра яе, пра зыход спакойна, але нават і з радасцю, і толькі прашу Усемагутнага, каб гэты сыход быў з ягонай волею.
Казаў, што ў бальніцы дактары кажуць, што запэўнюць, што ўсё будзе добра, але сэрца падказвае мне іншае. І ўрэшце рэшт ён памёр у 1952 годзе. Вязень эстонец казаў наступныя радочкі. Сапраўды, вы, беларусы, можаце ганарыцца такімі сынамі вашага народа, як святар Андрэй Цікота. Дзяліўся апошняй крохай лагернага хлеба. Выпраменьваў са сваёй душы сонца, якім саграваў узмрочныя ад безнадзейнасці душы часы, суцяшаў і выклікаў веру ў справядлівасць Божую, у лепшую будучыню. Наколькі толькі мог, ён ратаваў сабратоў лагера ад духоўнай цялеснай гібелі. Я па вераспавяданню, казаў гэты эстонец, евангеліст, наша царква не мае святых, але калі такія могуць быць і ёсць, то з усёй упэўненасцю я схіляю галаву перад спачылым вязнем тайшэцкіх лагероў, айцом Андрэем Цікотам, і называю яго святым. І святым яго называлі і другія. Увогуле казалі пра варштат Андрэя Цікоту, што людзі, якія пры ім вучыліся, яны бойкі характар, яны трываюць у веры. Ну і завяршыць хацелася б радочкамі, што сам Цікота казаў, што прызнанне народа – гэта першы доказ яго вялікай духовай дабрыні і самаахвярнасці, калі народ прызнае сваіх творцаў. Мы будзем памятаць Андрэя Цікоту, ягонае ахвярнае служэнне, будзем памятаць, што сёння ідзе працэс такой беатыфікацыі, магчымасці далучэння яго да ліку святых. Магчыма, гэта будзе станецца. Мы будзем узгадваць Андрэя Цікоту ў нашых малітвах і будзем пераймаць яго характар і ягонае служэнне. Дзякуй вялікі, з Богам, да пабачэння. Сябры Божай радасці. Аўтарская перадача Паўла Каралёва пра выбітных асоб.